Урачыстасць адкрыцця міжнароднага фэсту духоўнай музыкі здалёк дэманстравала еднасць хрысціянскай канфесіі і адзінства мэты ўтваральнікаў. І тое, што гэты фестываль адрадзіўся, гэта вельмі важна. Гэта знак патрэбы, неабходнасці духоўнай фармацыі нашага грамадства. І добра, што мы разумеем тое, што будучыня нашай краіны, нашага грамадства залежыць не толькі ад колькасці трактараў ці аўтамабіляў зробленых, але таксама і ад духоўнага стану. І зацікаўленасць магілёўцаў, якія за 19 год ужо паўнапраўныя удзельнікі свята духоўнай музыки. Судя по наполненности зала, я думаю, что выросли, народ идет, очень приятно, что люди тянутся к высокому. Город не то, что дорос до этой музыки, а город просто нуждается в этой музыке. Слушая вот эту музыку хоровую, да, какие-то песнопения, старинные знаменные распевы, вся вот эта культура просто способствует очищению души. Вот такие фестивали очень полезны для людей, и просто на такое надо ходить. После этого чувствуешь себя легко и свободно. Мы соскучились, мы ждали фестиваль, и мы рады, что он пришел и возобновится. Велічны духоўны гімн беларусаў Міколы Равенскага і Наталі Арсеньевай, які даў назву фэсту, зноў узрушыў залу. На сцэне хары удзельнікі ад самых маленькіх да акадэмічных. Под улазныя ўзмаху рукі дырыжора Станіслава Калініна, прафесара Маскоўскай кансерваторыі, які падхапіў традыцыі беларускага патрыарха Віктара Роўды, зноў ядналіся з залай у шчырасці мальбы. Частка урачыстасці адкрыцця, якую распачаў стычэння гарвыканкама Станіслав Барадаўка, сёлета не была тэатральна напышлівай, а прадстаўнікі розных цэркваў кансалідаваліся супольным голасам. Падавалася, што ўжо можа яго не будзе. Аднак, можа і сама назва гэтага фестывалю «Магутны Божа» кажа аб тым, што Бог сапраўды магутны. Нынешнее духовное торжество стало возможным прежде всего потому, что оно было подготовлено и организовано совместными усилиями государства, церкви и общества. За 19 год он превратился в одно из важнейших событий культурно-религиозной жизни не только Могилева, Беларуси, но и той части цивилизованного мира, для которых христианские ценности сохраняют неприходящие. Адраджэнне духоўнасці шляхам музыцы і ўзаемаабагачэння культур яскрава дэманстравала канцэртная праграма адкрыцця. Сёлета ўпершыню гасцямі свята сталі прадстаўнікі Лацінскай Амерыцы. Зорачка мексіканскай оперы Александра Гарсія Санвадол з'явілася фестывалю дзякуючы піяністу-акампаніятару Александру Пашкову, выхаванцу аспіранту Санкт-Петербургскай кансерваторыі, які праз Мексіку і фестываль нават здзейсніў запаветнае. Пока учился в Советском Союзе, я никогда не был в Белоруссии. И мечтал побывать в Белоруссии, честно говоря. А тут такая возможность. И, конечно, я сразу приехал, я прочитал все, что смог в интернете про этот фестиваль. Надо сказать, надо больше публиковать информации, потому что это что-то поразительное. Чароўная оперная дзіва ўражана і як сябра журы вакалістаў, і як госця незнаёмай краіны. Очень много хороших голосов. Мы имели возможность послушать замечательные совершенно голоса из Москвы и Минска. Очень симпатичные, очень приветливые люди. Если мексиканка вам говорит о том, что люди приветливые, это означает, что это высший класс, потому что Мексика знаменита своим приветливым отношением к человеку. Так что это означает, что вы уже где-то там дальше, где-то в небесах по своему характеру и гостеприимству. Я присоединяюсь к Алехандре. Шэдэўрамі рускай музыцы надарыла магілёўскі фестываль славутая акадэмічная пявучая капэла Санкт-Петербурга.
якая, дарэчы, была і ўдзельнікам, і лаўрэатам фестываля «Магутны Божа». Участие в таких фестивалях для нас это, дело святое. Для нас это большая радость и удача, что мы снова здесь. А моладзь працягнула фестывальны вечар на зорнай пляцоўцы канцэртам хрысціянскай рок-групы «Тесарыус» Евангелійскай лютэранскай царквы і традыцыі заснавальніка пратэстантызму Марціна Лютера, які слушаў спевы сучаснай вуліцы з гімнамі царквы, традыцыйна знаходзіць водгук і падчас нашага фестывалю.